А ці ёсць магчымасць тады стаць з іншага боку, то што мне это працоўны бок? Можна. Дзякуй. Я калі сказала мужу свайму пра гэта, ён такі: «Што? Ты з двух бакоў аднолькавая». Я жыву ў Гданьску ўжо 1,5 гады. Падчас здымкаў у Гданьску мы сустрэліся з Вольгай, даследчыцай беларускага фальклору, спявачкай, музыканткай, ды проста вельмі таленавітым чалавекам. Ну і вось невялічкае інтэрв'ю з ёй. Гэты горад мне вельмі падабаецца па сваёй атмасферы. Ён паўночны, ён халодны, дажджлівы. Вось такі, як я. Да мора я чалавек раўнадушны абсалютна. Мяне цягне да зямлі, да поля. Давай гэтую прастору прарэкламуем. Гэта офіс арганізацыі, якая называецца «Хатка». Ён знаходзіцца ў маім любімым раёне, ў Жэшч. Вось па адрасе Мішаўскага 17. На 4-м паверсе вы можете знайсці офіс арганізацыі «Хатка». Тут перыядычна праходзяць розныя імпрэзы, беларускія розныя актыўнасці, заняткі. Падпісвайцеся на Інстаграм. Я магу сказаць дакладна, што я абсалютна не той чалавек, які можа вам расказваць пра тое, куды трэба схадзіць у Гданьску, таму што я магу пералічыць на пальцах дзвюх рук, колькі разоў я была ў цэнтры. Бо я жыву ў абсалютна цудоўным раёне. Гэта Жэшч. Сюды я раю ўсім завітаць. Проста каб паглядзець на архітэктуру, якая захавалася, якая не была зруйнавана падчас вайны. На гэтыя раскошныя абсалютна дамы, прыўкрасныя. Так, атрымалася выбудаваць вакол сябе свет, калі ў гэтым раёне жыве вельмі шмат маіх сяброў, сябровак. Гэта тое, што для мяне каштоўна ў Гданьску. Вось это адчуванне блізкай вёскі. Калі ты ведаеш на раёне ўсе месцы, калі ты можаш пайсці ў краму і там сустрэць кагосьці са знаёмых, гэта класна. Калі я іду па вуліцы і праз дарогу крычу: «О, здароў! Там, заходь да мяне вечарам», альбо «Сяброўка да мяне зойдзе, я да яе», альбо мы так, ну вот у нас есть такая суполка неофіцыйная, мы называем себе «Бабы з Жэшча», бо нас там чалавек 5-6 моих знаёмых тут жыве, некалькі з нас мы так шчыльна камунікуем, супрацоўнічаем. Я з дзяцінства хожу ў касцёл. Вось, і ў маёй вёсцы, у Германовічах, на жаль, не захавалася аргана. За саветамі ў касцёле захоўвалася збожжа, зерне, то дзеці, пакаленне маёй мамы, яны прыгалі з хораў у гэта збожжа і разабралі сабе проста арган на трубы. Але я ў касцёле грала з дзяцінства на сінтэзатары звычайным, і ў мяне была такая мара граць менавіта на аргане. І ва ўсіх касцёлах, у якіх я бывала падчас пілігрымак, нейкіх сваіх вандровак, я заўсёды залазіла на хоры, прасілася: «Дайце мне паграць на аргане», таму што гэта была такая дзіцячая мара. Мабыць, часцей за ўсё мне даводзілася граць на аргане ў вёсцы Задарожжа Глыбоцкага раёна. З дзяцінства кожны год прыязджала на фэст 15 жніўня. Гэта радзіма маёй бабулі, гэта касцёл, якім хрысцілі маю маму, мою бабулю. І мой прадзед яго будаваў. Некаторы час я грала на імшы на лацінскай мове у чырвоным касцёле. І калі я прыехала ў Гданьск, я пайшла ў касцёл, даведалася, што ёсць беларуская імша для беларусаў на беларускай мове. І, пачуўшы спевы акапельныя, проста падышла да дзяўчат, якія там спяваюць, і спытала: «Скажыце, можа вам трэба чалавек, які грае на аргане?» Яны сказалі: «Канешне». Такім чынам, мабыць, ужо ад чэрвеня гэтага года, мінулага года, 23-го, у Гданьску не толькі ёсць імша для беларусаў, але яшчэ і магчымасць граць на аргане, за што мы, канешне, вельмі ўдзячныя Польшчы. Гэта, канешне, зусім іншае гучанне. Калі ты граеш, чым гэта адрозніваецца, напрыклад, ад піяніна ці раяля? Просто як для чалавека, які не разбіраецца, ён так, клавішы, звычайна. Напэўна, прынцыповая розніца ў адчуванні таго, што ты знаходзішся за фантастычна магутным інструментам, які нагадвае з першага такога вось уражання касмічны карабель, который трэба спачатку запусціць, уключыўшы безліч розных кнопак. Адразу ствараецца адчуванне, што зараз ты рыхтуешся да запуску ў космос. І ўсё нібыта выглядае складаным. Педалі значна больш, чым у фартэпіяна ці раялі, да, таму што не 3, а больш. На жаль, канешне, няма магчымасці прыходзіць асобна займацца на аргане, таму што вельмі шчыльны графік службаў. У нас літаральна ёсць толькі паўгадзінкі перад імшой для таго, каб штосьці парэпетаваць і сустрэцца. Але разам з гэтым таксама пакрысе я стараюся нейкім чынам удасканальваць свае навыкі, хаця, безумоўна, гэта робіцца выключна праз сталую практыку. У каталіцкім касцёле, адрозненне, напрыклад, ад праваслаўнай царквы, спевы не акапельныя, яны пад
пад інструмент, пад акампанемент. І нярэдка гэтым акампанементам можа быць, напрыклад, гітара. І, безумоўна, арган, ён, скажем, з ім нічога не можа параўнацца. Вельмі карысная рэч і навука, якая адбылася са мной эміграцыі, гэта прыняцце таго, што ўсё, амаль што ўсё можна пабудаваць з нуля, што свет не ідэальны, нават калі было штосьці ў Беларусі. Гэта можна пастарацца зрабіць у любым іншым месцы і не траціць час на тое, каб перажываць за тое, чаго больш не будзе. Скіроўвайцеся свае сілы на тое, каб жыць сёння, цяпер і зараз, і глядзець у будучыню. Мінулае было цудоўным, Беларусь была цудоўнай, але вось цяпер так ёсць. Разуменне, напэўна, таго, пра што пісаў Абдзіраловіч, такой вось ліючай формы. Ты можаш быць дзе заўгодна, але важна, як мне здаецца, заставацца сабой і там, дзе ты ёсць, захоўваць сябе, магчыма, змяняючы форму, знешні выгляд, краіну пражывання, мову, на якой ты размаўляеш у паўсядзённым жыцці, але разам з гэтым ядро і цэласнасць захоўваць. І якраз такі міграцыя гэтаму вучыць, але, зноў ж такі, калі табе ёсць што захоўваць. Не ў якасці рэкламы, не падумайце, але для мяне проста асабіста Беларусь сфармулявана, сканцэнтравана, змешчана ў такую з'яву, якую можна акрэсліць як традыцыйная культура. Незалежна ад палітычнага рэжыму, часу, ёсць жанры, віды, формы, якія існавалі стагоддзямі. Гэта тое, што увасабляе ў сабе беларускасць. Я кажу пра песні, пра традыцыйныя танцы, пра тэкстыль, строі, вышыўку, рушнікі, посцілкі. І ў Гданьску ёсць месца, якое называецца майстэрня беларускага фальклору. Гэта прастора, у якой вы можаце прыйсці і проста паглядзець на аўтэнтычныя строі. Вы можаце сабе замовіць строй, даведацца штосьці пра беларускія абрады, звычаі. Вы можаце патрапіць на занятак па спевах традыцыйных, якія стала адбываюцца ў Гданьску, якія я праводжу. Вы можаце завітаць на спеўную вечарыну, а раптам на танцавальную і на спеўную. Сучаснаму чалавеку, асабліва за мяжой, сапраўды хочацца штосьці больш ведаць пра Беларусь. Натуральна, чалавек так створаны. Нам хочацца мець проста адказ на складаныя пытанні. І вось якраз такі, калі мы можам паслухаць апрацоўкі народных песен, там вышымайку сабе набыць, яшчэ штосьці, гэта такі першы ўзровень, пра который мы знаёмімся з чымсьці падобным, з тым, што людзі называюць пераасэнсаваннем традыцыйнай культуры. Хаця мне здаецца, што перад тым, як штосьці пераасэнсоўваць, трэба гэта асэнсаваць. Гэта рэч, которую можна асэнсоўваць усё жыццё. Так проста атрымалася, што ў Гданьску сустрэліся людзі, якія добра абазнаныя на тэме танцаў традыцыйных, спеваў, музычнага фальклора, традыцыйнага строя. Вось у нас ёсць некалькі калекцыянераў, якія прывезлі з Беларусі свае калекцыі традыцыйнага тэкстылю. І ў людзей ёсць магчымасць не проста паглядзець на малюнках, на кнігах, у нас бібліятэка ёсць, але і памацаць, паглядзець ужывую. Чалавек, які ведае сапраўды сваю культуру, ведаю сваю культуру на ўзроўні таго, што я магу праспяваць вам песен, я магу паказаць вам танцаў нашых беларускіх. Яно мне не дае адчування таго, што я з некага беднага краю жыву ў такой краіне культурна багатай. Абсалютна не. Я з вельмі багатай краіны культурна прыехала. Мне ёсць што паказаць, расказаць іншым людзям. Вось. І таму, калі вам раптам хочацца мець адчуванне таго, што вы належыце да культуры, якая фантастычна багатая, цікавая, і наколькі мы яшчэ не ведаем шмат чаго. Вось мне здаецца, майстэрня фальклору Гданьска гэта пра гэта. Але гэта не для ўсіх, як я сказала. Гэта не для тых, хто шукае проста адказ на складаныя пытанні. Я не ўмею рабіць рэкламы.